вечер. Займайте свои месцы. Зараз почнем наши занятки. Ой, привітання усім. Добрый вечер, Буслик. А ты чему спозняешься? Я спозняюся. Пробач, коли так. Янка, погуляємо разом. Буслик, які гульні. Зараз починається урок. Ой, ти таким строгим голосом говориш, що я навіть пужаюся. Нормально у меня голос. А що за урок ти придумала? Хіба ти не бачиш, що перед тобой не Яночка, а серйозна наставниця? Бачу і розумію, що гульні на сьогоднішній вечір відміняються. Так, починається урок колиханочної математики. Цацки покуль що откладим. Раніцей на занятки ходив, тепер я ще увечері. Так, Буслик, ти там не мармучи собі під нос. Лепш сідай ровненько, слухай уважливо свою наставницю і відказуй на її питання. Яночка, пробач, коли ласка, але чого гэта ти вирішила уроки проводити? Ой, гэта давно было моей марой. Я хочу, калі вырасту, стать наставницей. І тому я почала рихтуватися уже зараз. Ух ти, малайчина якая! У тебе така цудовна мара! Буслик, а ти вирішив, ким будеш, коли виростеш? Ой, я навіть не задумувався. Я ще зовсім маленький. Не такі ти вже і маленький. А ти подумай. Може, я так само буду наставником, як і ти, Яночка? Хитренький які. Самое легкое – повторять за сябровкой. Ты свою профессию придумай. А я не ведаю, які яны бываюць. Космічне привітання, дівчинки і хлопчики. Добрий зорний вечір, Яна і Буслик. Добрий вечір, Ліночка. Ти так само на урок до Яни? А я про урок нічого не чула. Іліна, займай своє місце. Урок починається. Наша Яна вельмі хоче бути наставницею, коли виросте. І Яна вже почала рихтуватися, проводити урок. Быць настаўнікам вельмі адказна і няпроста. Трэба столькі ведаць. Вось мой настаўнік Марс Нептунавіч просто ідэал. Іліночка, а ти ідеалом у якої професії можеш бути? Мне вельмі падабаецца зоркаведанне і гісторыя зямлі. Не, яшчэ мне падабаецца вывучаць мовы іншапланетян. Ой, мне і тое, і другое цікава. А на чым засярэдзіцца, я і не ведаю пакуль. А мне якую професію вибрати? Ким мне стать? Па-першае, падумай, што ў цябе лепш за ўсё атрымліваецца. Ой, гэта складана. Пакуль што нічого ў мяне не атрымліваецца ідэальна. Можа, толькі кашу ем добра. Я вельмі стараюся. Гэта каб вырасці хутчэй. Падумай, што яшчэ ты добра робіш. Не ведаю нават. Тады лепш адкажы, чым табе падабаецца займацца. Ого! Я лятаць люблю. Высока-высока. Ну, гэта зразумела. Ты ж птушка. Толькі лятаць доўга ды высока у мяне пакуль што таксама не атрымліваецца. Напэўна, ты марыш быць лётчыкам ці касманаўтам. Мне б вельмі хацелася, толькі гэта ж так старацца трэба. Вядома, але я магу дапамагчы з касмічнымі падарожжамі. Так, раскажаш пра зоркі, пра касмічныя караблі. І яшчэ, чым трэба харчавацца перад палётам. Абавязкова. Я уже уяўляю, нібы сяджу у касмічным караблі. Толькі як я кіну сваю кветачку, якую вырошчваю, у космас яе ж не возьмеш. Дык калі табе падабаецца вырошчваць кветкі, можа табе лепш застацца на зямлі і стаць кветкаводам? Гэта было б цудоўна. Толькі я ж яшчэ хачу і навучыцца бальныя танцы танцаваць, каб потым усіх танчыць вучыць. Буслик, ты выраши, кім ты больш хочаш быць, Буслик? Касманаўтам, кветкаводам ці настаўнікам танцаў? Не ведаю. Я разгубіўся. Хачу і тое паспрабаваць, і другое, і трэцяе. Слухай, а так і зрабі. Вучыся усяму, спрабуй розныя напрамкі, прыслухоўвайся да таго, што табе больш падабаецца, а потым і сам вызначыш, на якой прафесіі спыніцца. Ой, а можа адначасова быць і настаўнікам танцаў, і кветкаводам? А чаму не?
Прычым можна кагосьці вучыць танцам, а ў кагосьці вучыцца вырошчваць кветкі. Гэта значыць, што можна быць і настаўнікам, і вучнем адначасова? Менавіта так. І гэта цудоўна, што мы ўсе можам дзяліцца сваімі ведамі адзін з адным. А якімі ведамі магу падзяліцца я? Можа, павучымся лятаць? Ой, добра, на маім уроку мы сёння прагаварылі, але ён быў карысным для бусліка. І не толькі для яго, а для ўсіх нас. Можа, зараз зробім невялікі перапынак і паглядзім цікавы мульцік? Так. А зараз час рыхтавацца да адпачынку. Толькі спачатку трэба скласці цацкі і кніжкі. Так, пачысціць зубкі, памыць тварыкі і адпраўляцца ў ложачкі. Сёння я хачу ўбачыць сябе дарослым у сініе. Можа, і мы табе прыснімся. Усім цікавых сноў. Дабранач, сябры! І зорных падарожжаў. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў ляскі, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе, на расе потухаюць зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваныя пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай,